Каледжы, якія рыхтуюць спецыялісты ў галіне культуры і мастацтваў, размеркавалі на работу выпускнікоў. Маладыя спецыялісты будуць працаваць у Мінскай вобласці. Найбольш запатрабаваны сёння музыканты і танцоры, асабліва выкладчыкі сучасных стыляў. Напрыклад, у Валожынскі район сёлета накіруюць 4 чалавек. Маладым спецыялістам абяцаюць стварыць не толькі належныя бытавыя, але і творчыя умовы. Мы для этого и работали здесь 4 года от звонка до звонка, для того, чтобы выйти отсюда и в полной мере новому поколению дать, показать, научить. Конечно, предоставим жилье. Но для начала это будет общежитие. Вот. Ну, а потом уже, соответственно, будем смотреть, как, что. Строится жилье здесь рядом и на селе, в городках. Все, так что тут можно вопрос решить. Работа по размеркаванню доўжыцца 2 гады. Прыкладна палова спецыялістаў застаюцца на сваім першым працоўным месцы.